Ён змяніў 7 адрасоў, 13 назваў, а вайна адабрала ў яго ўсе экспанаты. Магілёўскі абласны краязнаўчы музей імя Раманава, нягледзячы на драматычныя старонкі сваёй гісторыі, заўсёды прытрымліваўся традыцыі. І гэты шлях доўжыцца ўжо 150 гадоў. Пра тое, як святкуе салідны юбілей першы музей Магілёўскай вобласці Андрэй Ястрабаў. Плошча славы ў Магілёве. Абласному краязнаўчаму музею нібыта самой гісторыі было наканавана размясціцца тут. Гандлёвая, губернатарская, як толькі і не называлі гэтую плошчу Магілёве. У свой час адміністрацыйны цэнтр на пачатку мінулага стагоддзя. Яго прыгожвалі і ратуша, і казённая палата, і гарадская ўправа. Тут вырашаўся лёс ўсёй губерніі. Да што там губерні? Еўропы. Менавіта ў Магілёве ў разгар першай сусветнай вайны знаходзілася стаўка галоўнакамандуючага расійскага імператара Мікалая II. Тут ён прымаў замежных генералаў з Англіі, Бельгіі, Францыі. Гэтая відэахроніка цяпер залаты фонд правазахоўваць, якія атрымаў краязнаўчы музей. На пачатку мінулага стагоддзя яго архіў налічваў звыш 300 тысяч унікальных экспанатаў. Можна было увидеть тронное кресло Екатерины II из Путевого дворца, сани Наполеона некоторое время, живопись западноевропейских и русских мастеров, находки из курганов, монеты. На жаль, Великая Чынная война отобрала, бадай, усе экспонаты. Засталіся некалькі монет, якія сплавіліся пасля пажару, да некалькі абразоў рукі знакамітага партрэтыста Баравіковскага, першая яго спроба малявання на медзі. Такім чынам, музею пасля войны прыйшлося пачынаць амаль з нуля. Дапамагалі ветэранскія арганізацыі, архівы. Это большая работа в последующие годы с коллекционерами, с антикварными магазинами, с антикварными салонами. То есть мы пополняли, дополняли свои фонды недостающими экспонатами. По сей день фонды музея пополняются таким же образом. Таким чином коллекция музея пополнилась и редкими книгами. Например, вот гэтым выданием Магілёўской друкарни 17-го стагодия, где на гравюрах подпис автора. Покидать их на своих творах, до речи, почали у той час першими менавіта белорусские мастаки. Это книга, которая издана Максимом и Василием Ващанками. Раритет. И достаем ее нечасто для того, чтобы с гордостью рассказать, какими богатствами владеет наш музей. Сегодня фонд музея самый масштабный за его историю. Амаль 320 тысяч экспонатов от першобытных часов до сучасности. Тут працует новоцентр экспериментальной археологии, где обновляются редкие ремесла. Все для захования исторической памяти и державной идентичности. За 15 лет мы спроектировали и создали 12 районных государственных музеев, множество ведомственных музеев. То, чего не делает тоже в таком объеме ни один музей страны. Специально до своего полуторавекового юбилею областный краязнаўчы музей презентовал незвычайную выставу, где собрал свои лепшие и уникальные экспонаты. А сами супрацовники примают гэтымі днями веншавання с нагоды 150-годзя заснавання музея, який сегодня застается центром культурного и громадского життя региона. Андрей Ястребов, Василий Фаталиев, Магілёў.